Все, теперь каунт. Добрый дзень. Мы пачынаем другі тур дэбатаў кандыдатаў у Координацыйную раду ад беларусаў ЗША. Першы тур адбыўся 11 мая, і зараз вось сёння 18 мая другія тры кандыдата хочуць сёння выказаць сваё меркаванне, падыскутаваць са сваімі калегамі. І мы думаем, што як і мінулы, мы укладземся ў гадзіну, няма великой необходимости говорить больше. Я представлюсь, я Виталий Цыганков, журналист «Свободы» и ведущий программы «Двубой» на Белсате. И давайте представим сегодняшних удзельнікаў дэбатаў. Гэта Ольга Броман, спіс номер 6, голас дыяспор, адзінства па-над межамі. Прывітанне. Вітаю ўсіх. Гэта Денис Баранов, спіс номер 8, блок Прокопьева-Егорова. Добрый день. Добрый день и вам. И Ева Сапрыгина, спіс номер 11, громадский рух «Краина для жыцця». Ева, добрый день. Вітаю. Я думаю, что буду больш-менш сачыць, каб всім доставалася ровно часу, але опыт показывает, что няма необходимости там неяк вельмі вострые ставить рамки. Вось все так даволі адвольна, нормально ідзе і в двубоі, і в наших дэбатах кандыдатаў у Координацыйную раду ад беларусаў ЗША. Ну, адзінае, што пачатак, напэўна, дадзім кожнаму удзельніку сённяшняму, ну, магчыма, давайте па 2 хвіліны, коротко представіць сваё стратэгічнае бачанне. Можа, нават тых пытанняў, якія мы будзем яшчэ абмяркоўваць, але то, што вы лічыце самым важным і патрэбным сказаць па 2 хвілінкі, для чаго патрэбна Координацыйная рада, для чаго вы туды ідзеце, з якой праграмай, што хочаце там дабіцца. Ну, давайте тады, можа быць, як я прадставіў, так і будзем пачынаць. Ольга Броман, вашы 2 хвілінкі. Так, дзякуй, гаспадар Віталь. І я, па-першае, хацела сказаць, што я вельмі рада ўдзельнічаць у гэтых дэбатах, што нарэшце беларусы ЗША таксама у тэме і ў гэтай хвалі, то мы заўсёды сябе адчувалі трошкі адарванымі ад Еўропы, але зараз вельмі актыўна ўключыліся, і вельмі шмат беларусаў ЗША ў розных спісах удзельнічаюць у выбарах у Координацыйную раду. Я удзельнічаю ў спісе номер 6, голас дыяспор, і я вельмі ўдзячна Надзеі, з якой я і сябрую, і шмат мы працавалі раней, што мяне туды запрасіла. І я ўвогуле бачу вялікі патэнцыял у Координацыйнай радзе, бо ўсё жыццё мяне натхнялі менавіта людзі. І мне падаецца, паасобку вельмі цяжка штосьці рабіць, калі ты думаеш, асабліва калі там у Беларусі мы жылі, і нам ніколі не давалі магчымасці штосьці зрабіць. І вось зараз разам гэтая магчымасць з'явілася, і мяне натхняюць людзі ў нашым спісе, таму што ў нас людзі з розных краін, з 7 краін, і людзі рознымі бэкграўндамі і прафесіямі. Гэта нам часто кажуць у нейкую прэтэнзію: вось вы тут у сваі выехалі за мяжу, і вы не ведаеце, чым жыве Беларусь. Але насамрэч у нас людзі, актывісты, якія ўжо удзельнічалі ў Координацыйнай радзе і другога, і нават першага склікання. І маладыя актывісты, якія вось пераехалі, шмат хто пераехаў пасля менавіта 2020 года. То бок у нас разнастаронні спіс, і чаму мне падабаецца і блізкі гэты спіс, гэта не толькі таму, што я пабачыла там людзей, у якіх я веру, і якія мяне натхняюць, але яшчэ таму, што мне вельмі адгукаецца тое, што робіць, і таксама кажуць часта, што вось у вас усіх аднолькавая праграма. Але ці не цудоўна гэта, што мы будзем працаваць разам над адным, але нягледзячы на тое, што безумоўна у нас там свабодная Беларусь, свабода палітвязням у прыярытэце, таксама ў нашым спісе тое, што выдзяляецца, вылучаецца, гэта правы чалавека. У нас ёсць прадстаўніцы фем-групы, і моцны уклон на правы чалавека, на правы недыскрымінацыі жанчын і ўразлівых груп насельніцтва, а таксама, што мяне асабіста вельмі прыцягвае, гэта развіццё беларушчыны, беларускай мовы, культуры, традыцыі, захавання. Это тое, чым я тут займаюся у ЗША.
Ольга, дзякуй. Напомню, що будзе у нас час. Якраз приблизно 2 хвилинки пройшло. І дзякуй за такі яркі выступ. Давайте, як я казав, по черзі, як я представляв, Денис Баранов, ваші 2 хвилинки максимально стратегічно. Цікава деталь, дякую, що ви так сказали стратегічно, бо у нашого блоку Прокоп'єва Єгорова найбільш стратегічна програма з усіх 12 груп, які йдуть у Координаційної ради. І справа в тим, що ми одні, хто бачить не тільки певні проблеми, які існують на сьогоднішній день і у Координаційній раді, і у нашому руху за незалежність, за одновлення демократії у Білорусі. Ми так само розуміємо, що треба для гэтага зробити, і ми розуміємо, які у нас є ресурси, і яких ресурсів у нас не стає. Тому основні частки дві нашої програми. Гэта першае, пабудаваць вельмі моцную уплывовую дыяспору па-за межамі Беларусі. Гэта не просто пабудаваць шмат арганізацый, якія прасоўваюць культуру, ці навучаюць дзетак мове, ці робяць нешта такое, каб беларусы адчувалі сябе дома нават у выгнанні, але гэта менавіта пабудаваць дыяспору, якая з'яўляецца інстытутам у тых краінах, у якіх яна існуе, гэта пабудаваць стасункі з краінамі, дзе мы жывем, і гэта пабудаваць фінансаванне. І вось гэта перацякае ў другую частку нашай праграмы, і гэта інстытуталізацыя як і Координаційнай рады, то бок стварэння працэсаў, якія дазволяць Координаційнай радзе існаваць пасля вось гэтых 2 гадоў, на якія мы зараз абіраемся, а таксама пабудаваць усё, што нам трэба, каб у той момант, калі мы зможам атрымаць уладу ў краіне, вярнуць уладу народу ад дыктатуры, каб у нас былі інстытуты, якія могуць прыехаць і пачаць працаваць. Вось гэта самае важнае, што мы робім у адрозненне ад усіх астатніх, гэта тое, што мы разумеем, якія у нас ёсць праблемы, вось гэта адсутнасць інстытуталізацыі і тое, што мы можам зрабіць, каб вярнуць інстытуты як дыяспоры, так і дэмакратычнага руху. Дякую. Добра, дзякуй. Сапраўды стратэгічна і коротка. Што ж, Ева, ваша чарга. Дзякуй, што запрасілі. Сёння я буду размаўляць па-расейскі, таму выбачаюся, але першыя 2 хвіліны я магу апавясці пра нашу кампанію на беларускай мове. Краіна для жыцця – гэта грамадскі рух, сфарміраваны ў 20-м годзе на аснове падзей, якія адбываліся ў Беларусі. Гэта тыя валанцёры праводзілі кампанію з Сергеем і Светланай Ціхановскай. Гэта становішча зрабіла ўсіх мацнейшымі, згрунтаванымі, мэтанакіраванымі. Нас цікавіць адзінства дэмакратычных сіл, абарона правоў і бяспекі кожнага беларуса, станаўленне культуры, узаемадзеянне з цывілізаваным светам, які гатовы прымаць і паважаць наш суверэнітэт. Праблемы, якія бачым, гэта сваркі, страх, расчараванне. Вырашэнне праблем залежыць ад узроўня адказнасці, якую адчуваем перад адно адным. Нам не трэба змагацца з наступствамі, а ўмець знаходзіць прычыну. Я выступаю не як палітык, а як чалавек, якому балюча усведамляць рэальнасць, у якой апынулася наша краіна. Балюча ад таго, што шмат таленавітых і выдатных людзей з цяжкасцю знаходзяць кропкі ўзаемадзеяння. Лічу, што працоўная версія рады можа быць паўнавартаснай толькі ў тым выпадку, калі кожнай структуры з'явіцца магчымасць быць пачутай. Мы ўсе маем патрэбу адзін у адным. Сэнс лідараў – натхняць іншых на лідарства і быць прыкладам для сумеснага развіцця. Легітымнасць – гэта маральны давер, і мы дорым тым, хто умее натхняць. Наконт бяспекі і галасаванняў. Кожны, хто дае даступную інфармацыю пра сябе, робіць непросты выбар і паказвае адкрытасць сваіх намераў. Я выказваю вялікую падзяку тым, хто запрашаў мяне прыняць удзел у 4 спісах і ўпэўнена, што кожны дастойны чалавек зможа знайсці сябе ў агульнай справе. Таму, акрамя вопыту і ўзроўню адукацыі, паважана мець намеры, дзеля чаго вы тут. Таму, што мы ведаем, што такое свабода і любоў. Таму, што мы разам. Дзякуй.
Дзякую. Я проста удакладню, гэта, напэўна, некі такі дакумент, які распрацаваны вашым блокам, так? І кожны з кандыдатаў яго на дэбатах зачытвае. Ну, в сэнсе, тут нічога такога дзіўнага, што людзі прадстаўляюць блок сваёй, праграму свайго блоку, так? Так разумееце? Это ваша асабістая? Я составила речь на русском языке, потом перевела на белорусский, скинула в общий чат, спросила, солидарны ли они с моим высказыванием. Они сказали «да», и я решила на белорусском мове его прочитать. Здорово, здорово. Ну і давайте, будуць у мяне яшчэ агульныя пытанні, вы, напэўна, нават прыблізна ведаеце, якія тэмы будзем абмяркоўваць, але пакуль я таксама буду рэагаваць на тыя непасрэдныя выказванні, якія ўжо сёння прагучалі. І вось цікава, што Денис гаварыў, ну, па-першае, это у нас всё-таки агітацыя, да, што іх самая важная, самая стратэгічная, самая лепшая праграма, это то, што кандыдаты якраз могуць і нават павінны гаварыць на гэтых дэбатах. Але цікава, што менавіта ухіл на працу з дыяспорай. І вот у меня тут да Дениса і да Ольгі такія пытанні, бо Денис, ну, як прадстаўнік блока Прокоп'ева і Егорова, і сам і Прокоп'ев не раз про это гаварыў, што хоча прадстаўляць моцную дыяспору. Але Ольга прадстаўляе менавіта той спіс, які называецца «Голас дыяспоры. Адзінства па-за межамі». Ці не ёсць в гэтым сэнсе у вас такая, ну, будем лічыць, добрая канкурэнцыя? Як вы вырашаеце, як она павінна развязацца? Хто павінен і чаму, так сказаць, захапіць сімпатыі дыяспоры? Ну, Ольга, можа быць спачатку. Насамрэч так, калі мы прачыталі спіс блока Прокоп'ева, Егорова, у нас ёсць шмат падобных пунктаў, і ў іх таксама жывуць людзі за мяжой, але, ну, гэта цудоўна, гэта здаровая канкурэнцыя. У нас людзей у дыяспоры жыве амаль у кожнай краіне свету і тысячы, сотні тысяч. Таму, мне падаецца, хопіць актывістаў на ўсіх. І гэта цудоўна, што у нас адно некае бачанне, і калі мы пападзем у каардынацыйную раду, мы можам разам супрацоўнічаць у нейкіх дыяспаральных момантах. Денис? Дзякуй, Ольга. Так, сапраўды, гэта, дарэчы, што цікава, калі розныя аналітыкі рабілі агляд праграмаў, яны звярталі ўвагу на тое, што большасць праграмаў спісаў, яны вельмі падобныя у дачыненні да, як гэта кажуць, за ўсё добрае супраць усяго агіднага, так? Але у нас, вось, нашых двух спісаў сапраўды супадае адзіны пункт, які сапраўды датычыцца сапраўднай працы і працы, якая мае прынесці нейкія вынікі станоўчыя для ўсяго руху. І я ведаю, што Вадзім Прокоп'ев, лідар нашага спісу, і Надзея Нортон, лідарка спісу «Голас дыяспоры», яны, прынамсі, аднойчы, але мне падаецца, што ўжо шмат разоў цягам гэтай кампаніі падрыхтоўкі да выбараў сустракаліся і размаўлялі. Я ведаю, што ў нас вельмі добрыя кропкі сутыкнення і нават дакранання. Я б сказаў, што мы вельмі добра разумеем, што у нас шмат чаго агульнага, і мне падаецца, што прынамсі ў накірунку будавання моцнай дыяспоры, уплывовай дыяспоры мы будзем працаваць разам. Наконт астатняга я не ведаю, але тут сапраўды у нас вельмі падобныя праграмы, але розніца ў тым, што ў нашым блоку зараз наш блок складаецца з прадстаўнікоў 13 краінаў, што гэта найбольш геаграфічна шырока прадстаўлены блок, так, сапраўды. Добра, дзякую, вот удакладнілі гэту пазіцыю. Ну, задам пытанне Еве, тыя пытанні, якія мы абавязкова павінны сёння закрануць, такія стратэгічныя. Для чаго, на вашу думку, сёння в такой, ну, скажем, нелёгкай сітуацыі, не будзем ужываць іншыя словы, змрочнай сітуацыі, беларусам патрэбна каардынацыйная рада, якую, на вашу думку, яна ролю павінна выконваць в структурах дэмакратычнай супольнасці за мяжой? І вы асабіста як бачыце сваю ролю там, калі будзеце абраныя, какие, может быть, самые главные у вас будут интересы, какие вы будете отстаивать там? Дякую. Значит, первое. Мы, наконец, учимся делать то, чем мы не могли заниматься в течение всего времени, живя в Беларуси. Мы учимся заниматься политикой, изучать, что это такое. Хотелось бы верить, что, наконец-то, вот эта вот подея, которая сейчас будет происходить, сможет объединить
все структуры, и продуктивно мы сможем быть более эффективными, когда мы будем именно вместе. Потому что все время, когда я жила в Беларуси, наблюдала за тем, как множество классных структур, демократических сил, и у них были между собой периодически какие-то проблемы, ссоры, и, наконец-то, вот ситуация складывается таким образом: чем жестче режим в Беларуси, тем сильнее мы становимся, и больше у нас шанс научиться друг друга слышать, и это очень здорово. Я на самом деле всегда была только активистом, который поддерживал различных лидеров, которые выступали за свободу Беларуси. Моя первая идея, почему я вообще начала этим заниматься, потому что меня не устраивала смертная казнь в Беларуси. Я считаю, что человек и его свобода, его право на жизнь – это святое, и государство не имеет права посягать на на то, что оно должно защищать. Вот. А потом уже я начала замечать множество проблем. Это и в сфере образования, в сфере медицины, в сфере, например, с инвалидами. У меня много друзей-инвалидов в Беларуси живет, и они все государству не нужны. И я понимаю, как государство на каком уровне пиарит себя, например, через инвалидов, и на самом деле в какой ситуации они сейчас оказались. Вот, поэтому очень много проблем, и я понимаю, что только вместе мы можем решать это все максимально продуктивно. Добренько, дзякуй. Ну і тут, думаю, вот для пачатку просто тое ж самае пытанне другім сённяшнім удзельнікам, паколькі оно самае важнае для пачатку нашай размовы, для чаго патрэбна, на вашу думку, каардынацыйная рада, як вы бачыце яе паўнамоцтвы, як вы бачыце яе функцыі і як вы бачыце сябе ў ёй. Давайте, Денис. Дякую, Віталь. Значыцца, першае, самае галоўнае, навошта нам каардынацыйная рада, гэта тое, што нам патрэбныя інстытуты, якія прызнаныя як у дэмакратычным руху, так і сярод нашых партнёраў. Справа ў тым, што шмат чаго, што сёння існуе у нашым руху, гэта проста НДА, якія вырашылі заняцца пэўнай справай, і яны робяць даволі добрыя рэчы, але яны робяць іх у межах таго, што яны вырашаюць, як то НДА, якія рэсурсы ў іх ёсць. Няма стратэгічнага падыходу да таго, што нам трэба рабіць усім агульна дзеля аднаўлення дэмакратыі ў Беларусі. Каб стаць больш стратэгічнымі, каб з'явіліся інстытуты, нам патрэбная каардынацыйная рада. Гэта інстытут, у які ўваходзяць усе тыя, хто прызнае яе легітымнасць гэтага інстытута, і мы самі ствараем правілы, якім чынам мы абіраем людзей у каардынацыйную раду і якім чынам яна функцыянуе. Што датычыцца менавіта функцый каардынацыйнай рады, першае, гэта каардынацыя стратэгічнага планавання. Нам трэба разумець, што мы будзем рабіць цягам наступнага году, калі ў 25-м годзе Лукашенко хоча правесці знову выбары, ці ён не правядзе, ці што ўвогуле будзе адбывацца. Нам трэба разумець, якім чынам нам пабудаваць добрыя стасункі з нашымі партнёрамі ў краінах, дзе мы жывем, з краінамі, якія могуць нам дапамагчы нечаму іншым. І трэцяе, гэта тое, што нам трэба навучыцца браць адказнасць на саміх сябе і адпавядаць гэтай адказнасці. То бок, калі хтосьці ў нас у дэмакратычным руху бярэ на сябе нейкую функцыю, яны маюць быць справаздачныя не толькі донарам, якія іх падтрымліваюць, а ўсяму дэмакратычнаму руху. Бо калі хтосьці кажа, што мы будзем займацца санкцыямі, усе давяраюць тым, што гэтыя людзі будуць вельмі добра рабіць сваю працу. Але трэба ўсім разумець, што дакладна яны робяць, якім чынам штосьці працуе, штосьці не працуе, якім чынам можна ім дапамагчы, і без вось гэтага інстытуту каардынацыйнай рады, якая можа прымаць справаздачы і рэкамендаваць ці дапамагаць шукаць нейкія іншыя рэсурсы, без гэтага мы не можам стаць больш эфектыўнымі, мы не можам павярнуць сабе дэмакратыю ў Беларусі. Дзякуй. Добра, дзякуй. Пытанні ў мяне, канешне, з'яўляюцца, але спачатку, як абяцаў, вот мы даем всем выказацца, і, Вольга, ваш адказ на гэтыя галоўныя пытанні, якія ўжо адказалі вашы калегі.
Так, па-першае, я пагаджуся ў многім з калегамі, да, згодна, это ўсе цудоўныя функцыі, якія мы чакаем ад Координацыйнай рады. Таксама вось мы жывем тут у ЗША, і мы, людзі ў ЗША ведаюць у такім прыкладзе такой дэмакратыі, якая ўжо існуе шмат стагоддзяў, што калі ты хочаш нешта змяніць у сваёй краіне, першы крок, які трэба зрабіць, это прайсці і прагаласаваць за кагосьці. Таму Координацыйная рада гэта не толькі шанец для дэмакратычных сілаў аб'яднання, якія ўсе кажуць, ну дзе ваше аб'яднанне, чаму гэтыя сілы разрозненыя? А вось Координацыйная рада гэта такая пляцоўка для абмеркавання, канструктыўных дыялогаў, але яшчэ і для беларусаў уключыцца ў гэты працэс, прагаласаваць за той спіс, якім ім бліжэй, прагаласаваць увогуле за нейкую, надаць Координацыйнай радзе нейкую легітымнасць гэтымі сваімі галасамі, тому што, як я ўжо і раней заўсёды казала, што у нас, у беларусаў, атрафіравана гэтая палітычная адказнасць, пра якую Дзяніс сказаў. І я зразумела, таксама, чаму я іду туды, то хто, калі не я. Калі ты хочаш штосьці змяніць, трэба пачаць з сябе. Таму мне вельмі хочацца пайсці ў Координацыйную раду, взяць палітычную гэтую адказнасць на сябе і таксама працаваць з іншымі беларусамі. І чаму яна таксама павінна? Мне падаецца, вось гэта то, што сам Дзяніс сказаў, на міжнароднай арэне прадстаўляць Беларусь. Гэта вельмі важна. Координацыйная рада ўжо аднойчы мела гэты дыялог з урадам ЗША, у якім Надзея з нашага спіса лідарка удзельнічала. Яна была ў мінулым скліканні прадстаўніцай ад АБА. Гэта шукаць разам шляхі, як дапамагчы беларусам унутры Беларусі, тому што гэта вельмі цяжка. Нават зараз прагаласаваць беларусам з Беларусі цяжка. І мы разам можам шукаць гэтыя шляхі не толькі як беларусам, але яшчэ і таксама імігрантам, як дапамагаць. Таму я асабіста бачу вялікі патэнцыял у гэтай радзе, і я больш такі чалавек-аптыміст, таму буду верыць, што гэтае скліканне будзе лепш, чым мінулае, а наступнае яшчэ і лепш, чым гэтае. Добра, давайте паспрабуем удакладняць некаторыя тэмы, якія пачулі ўжо ад нашых удзельнікаў. Вось, Ева, вы казалі пра тое, што раней вось былі ў дэмакратычных сілах сваркі. Напэўна, вы чыталі в гістарычных дакументах. Я не думаю, што сапраўды гэта такое назіралася. Я просто про сябе ухмыкнуўся, што я сапраўды з пачатку 90-х за беларускай палітыкай назіраю, ну і магу з вами пагадзіцца. Вось. Чаму вы думаеце, што ў гэтым складзе Координацыйнай рады нешта будзе па-іншаму, калі дастаткова розныя людзі прыйдуць з розным стаўленнем, тым ліку да Ціхановскай і да нейкіх пытанняў, і вот чаму, па-вашаму, там будзе еднасць, мір і згода? Во-первых, потому что в этот раз хочется верить, что отношения между структурами будут более прозрачные, и мы сможем понимать причину, почему там что-то было не так до этого. Раньше было все более как-то за закрытыми дверьми, поэтому, значит, сейчас это будет абсолютным неуважением, если вот наши списки, например, там хотя бы по одному, по два представителя с каждого списка, например, попадет, и мы будем продолжать разводить скандалы, срачи. Это будет неуважительно по отношению к тем людям, которые сейчас в Беларуси оказались в тяжелой ситуации или которые были вынуждены уехать, потому что они, наша главная цель, быть полезными для них. И режим реально ставит нас в ту ситуацию, когда у нас просто, нет выбора, нам надо, скажем так, набраться терпения, вот, и начать быть эффективными, продуктивными и с уважением относиться друг к другу. Я знаю то, что каждый белорус гений, но он гений-одиночка, и мы вот привыкли сами по себе вот что-то делать. Но если мы сможем объединиться, это будет невероятно, потому что я видела это объединение в 2020 году, и это самое прекрасное, что происходило со мной в Беларуси за всю жизнь в Беларуси. Вот, это было невероятно, и это то, ради чего хочется делать все то, что мы делали, чтобы верить, что все это было не напрасно, потому что это стоит того. Свободные белорусы – это очень красиво. Дякую, Ева. Дзеніс, удакладняльнае пытанне для вас. Наконт паўнамоцтваў
ну, так прагучала, што Координацыйная рада можа браць на сябе паўнамоцтвы, в прынцыпе, сама, ну, паколькі сапраўды няма нейкага такого закону. Як это все будзе адбывацца, пакуль мала хто ведае, но відавочна, што, відаць, сама Координацыйная рада складзе нейкую працэдуру, па якой яна павінна дзейнічаць. Але вот і у вас прагучала слова легітымнасць, але па-вашаму, як паўплывае на легітымнасць Координацыйнай рады то, што, ну, в силу нейкіх абставінаў і ясна атмасферы страха і в силу таго, што пазнавата, можа быць, як многія лічаць, праводзяцца гэтыя выбары, што за всіх удзельнікаў, за всіх кандыдатаў прагаласуе, ну, напрыклад, некалькі десяткаў тысяч чалавек. І што тады скажуць, ну, скажем, праціўнікі Координацыйнай рады, кого вы прадстаўляеце? Што бы адказалі на такой папрок? Гэта сапраўды, дзякую, Віталій, гэта сапраўды вельмі добрае і складанае пытанне, бо легітымнасць у першую чаргу азначае гэта тое, што усе людзі, на каго распаўсюджваецца праца вось гэтага інстытута, што яны прымаюць гэты інстытут сапраўдна. То бок яны згодныя з правіламі, праз якія гэты інстытут быў сабраны, з паўнамоцтвамі і гэтак далей. Справа таго, колькі людзей прагаласуе, гэта сапраўды вельмі балючае для мяне пытанне, бо я бачу вельмі шмат, я б сказаў, негатыўных ці адмоўных вось такіх рэакцый на галасаванне. Шмат хто незадаволены, што не былі прынятыя іх прапановы, і там і хтосьці прапанаваў зрабіць лепей, там хтосьці не ўдзельнічае, то і сёе. І гэта ўсё сапраўды падрывае легітымнасць Координацыйнай рады. Але справа ў тым, што як у кожнай краіне няма нічога ідэальнага. Нам трэба прыняць, што вось гэта у нас існуе на бліжэйшыя 2 гады, наколькі яно не... І трэба кожнаму задаць сабе пытанне, наколькі прапанова, якая зараз існуе з Координацыйнай рады, яна адпавядае вашым патрабаванням. Калі збольшага гэта ўсё ж такі добра, калі вы бачыце людзей, якія падтрымліваюць нейкія ідэі, якія вы таксама падтрымліваеце, ідзіце і галасуйце за іх. Гэта самае важнае. І мне будзе вельмі шкада, мне будзе вельмі прыкра, калі за кожнае месца, атрыманае ў Координацыйнай радзе, будзе менш за 1000 галасоў. То бок я хачу, моя асабістая мэта, каб прагаласавала прынамсі 80 000 чалавек, бо тады гэта будзе прынамсі нейкі паказчык. Сапраўды хацелася пабачыць бы і там 2-3 тысячы галасоў за кожнае месца, але трэба быць троху рэалістычнымі, і для мяне добры мандат будзе, для мяне добрым паказчыкам будзе 1000 галасоў. Што датычыцца правоў ці абавязкаў, ці вось таго, чым Координацыйная рада мае займацца, но тут, калі хтосьці хоча называць Координацыйную раду протапарламентам, тады трэба разглядаць Координацыйную раду як парламент у любой краіне. А парламенты ва ўсіх краінах займаюцца вельмі простымі рэчамі. Па-першае, яны прымаюць законы, і гэтыя законы, якія выканаўчая ўлада мае потым выконваць, і ўсе маюць падпарадкавацца. Мы гэтай магчымасці не маем. Координацыйная рада не можа прыняць нейкі закон і сказаць, што ўсе беларусы ва ўсім свеце маюць рабіць АБВГД ці што. Гэта не можа, так? Таму гэтыя абавязкі мы браць не можам, мы не можам ствараць законы. Другое, гэта парламент прымае бюджэты, які зноўку прапановуе выканаўчая ўлада для выканання тых законаў. На гэтым узроўні мы працаваць не можам, але мы можам стварыць нейкі агульны бюджэт дэмакратычнага руху. Зноўку мы можам гэта зрабіць па нашых правілах. Для гэтага Координацыйная рада і ствараецца. Гэтага паўнамоцтва зараз няма, але гэта адно з таго, што мы прапановуем, што мы маем быць самафінансаванымі. І трэцяе, чым займаецца любы парламент, гэта прымае нейкія вось рэзалюцыі, прымае нейкія стварае слуханні на розныя тэмы, якія цікавыя грамадству, і потым выносіць свае нейкія рашэнні, прапановы, погляды, вось гэтая рэзалюцыя. Гэта тое, чым збольшага займалася Координацыйная рада другого склікання. То бок мы хочам захаваць усё тое, што было добрае у Координацыйнай радзе другого склікання, і дадаць новыя паўнамоцтвы, бо нам трэба развіваць гэты інстытут, нам трэба станавіцца мацней. Дякую. Добра, зразумелы адказ. Вольга Броман, да вас хацеў бы задаць пытанне, наколькі, па-вашаму, все-таки галоўнымі прыярытэтамі павінны стаць якія пытанні для Координацыйнай рады? Ці вось слуханне, скажем, прадстаўнікоў пераходнага кабінета, гэта было то, чым, скажем, праславілася мінулая Координацыйная рада, калі там
скажем так, коротко, нават одного министра, как мы называем их, представников переходного кабинета, вот Азарова сняли, ці некими, скажем, резолюциями, которые повинны формовать, ну, скажем, палітычную лінію таго ж кабінета, но ён прадстаўляе ў нас дэмакратычныя сілы. Ці, можа быць, вы лічыце, што вот Координацыйная рада, ну, в пэўным сэнсе мае права і як бы больш на себе перацягваць паўнамоцтва, чым мела мінулы склад? Дякую за питання. Мені подається, тут такої конкуренції з офісом Тихановської, ці з кабінетом, ну, не повинно бути. Ми всі рухаємося одним напрямку і якби доповняти повинні один одного. І, звісно, хотілося б більше працювати і взаємодействувати з кабінетом і з офісом. І коли в яких напрамках рухатися, ну, подається напрамок один, це тиснути на режим таким чином, каб хоч якості наблизити ці переміни. Але, ведаєте, вельмі шмат людей чакаюць, што вось хтосьці зараз прыйдзе і ім некі такой, скажа, план там з 5 пунктаў, і вось заўтра ўжо рэжым падзе. Але такога няма. Каб гэта было магчыма, ну, мы бы гэта зрабілі як бы і год таму, і другое першае скліканне. Шлях да пераменаў гэта вельмі доўгі шлях, і часам ён нудны, марудны, і выпрацоўка розных варыянтаў. Гэта штосьці там вось націснуць праз санкцыі, ага, не атрымалася, можа трэба перафарматаваць гэтае бачанне санкцый, таму што мы не бачым, што яны не так моцна працуюць, як нам хацелось бы. Можа там дапамогу палітвязням шукаць шляхі, як, таму што зараз вельмі цяжка з якасці ўплываць на ўнутры Беларусі, і мы ведаем, што беларусы, яны, конечно, робяць, яны, можа, не публічна там, это мы не чуем, это небяспечна, але яны дасюль там внутры змагаюцца, і як мы можам гэта зрабіць больш бяспечна за мяжой, як вось знайсці гэтыя кірункі, каб супрацоўнічаць з гэтымі беларусамі. Добра, дзякуй. Тады бы хацелася, магчыма, спытаць зараз, раз уж мы заговорили пра гэтыя паўнамоцтвы і што мы павінны, як лічыць Ольга, в Координацыйнай радзе супрацоўнічаць з офісам, то хацелось бы спытаць у Дениса, ну, не выпадкова такое пытанне задам, бо, ну, можа быць, сілу нейкай стэрэатыпнасці, але можа быць сілу і даволі яркіх заяваў самога Прокоп'ева, ну, і, можа быць, в сілу пэўных, скажем, цёрак, якія былі вот у тагачаснага старшыні Координацыйнай рады Егорова з кабінетам, часам это прорывалось в прессу. Ці не можна сказаць, што вось блок Прокоп'ева-Егорова ідзе як, ну, пэўная апозіцыя туды, в Координацыйную раду? Бо, ну, все-таки, можа, нічого там страшного, ролі размеркаваныя, хтосьці ідзе туды падтрымліваць кабінет, ну, а хтосьці ідзе падправляць яго, скажем, памылкі выправляць. Ці не в гэтым бачыць себе ролю блок Прокоп'ева-Егорова? Дякую, Віталь. Самае смешнае, што сёння я пабачыў дыскусію ў адным з чатаў дыяспоры, дзе пэўныя людзі казалі, што вось ніякага выбару няма, што у Координацыйнай рады там гэта просто вось перастаноўка крэслаў, што ўсе там Ягораў працаваў калісьці ў кабінеты, той там і Прокоп'еў таксама штось рабіў, то і сёе. Сапраўды у нас наше бачанне троху адрозніваецца ад таго, што бачыць офіс Тихановскай. Я не ведаў, як гэта можна схаваць, бо у нас вось наша частка пра той, наша прапанова аб самафінансаванні, гэта тое сапраўды, што і офіс Тихановскай, шмат іншых арганізацый вельмі шмат часоў адмаўляліся рабіць, бо яны чамусьці не вераць у тое, што беларусы могуць самі сабе фінансаваць. І я не Вадим, я не люблю надаваць свае меркаванні людзям, калі яны гэта не казалі, але сапраўды вось ёсць бачанне, у нас ёсць розніца ў бачаннях, я не ведаю, чаму і офіс Тихановскай, і іншыя структуры адмаўляюцца фінансавацца за кошт беларусаў, і ёсць іншыя троху... Ну, можа, яны просто реально ацэньваюць і лічаць, што, скажем, не будзе такого аптымізму з боку беларусаў, яны не пацянуць все тыя сумы. Ну, калі беларусы самі не вераць у сваю перамогу, навошта мы ўвогуле штосьці робім? Калі мы не верым самі ў сябе, чаму нам увогуле нават спрабаваць нешта зрабіць? Ну, аддадзім, вось мы з'ехалі, нам усё бяспечна, ну, сябры у нас засталіся, ну, можа, сяброў калісьці выцягнем, а ось у Лукашэнкі засталася дзяржава. Мэта ўсіх нас, мы хочам аднавіць дэмакратыю ў Беларусі, мы хочам, каб нашы сябры, сваякі
усе нават незнаёмыя людзі, якія жывуць у Беларусі, засталіся ў Беларусі, каб яны пачалі жыць, атрымалі магчымасць жыць у сапраўднай краіне, якая працуе дзеля іх, дзе іхні голас можа быць пачуты. Гэта самае важнае. Без дэмакратыі, калі дыктатура застанецца, нічога гэтага не будзе. І калі мы самі не верым у сваю перамогу, калі мы самі не можам сабе фінансаваць, а мы ўжо падлічвалі на гэтых самых на каленках, я яшчэ ў 2022 годзе ў Вільнюсе казаў, што калі ў нас ёсць 300 000 беларусаў, якія па 10 еўра ці 10 даляраў штомесяц даюць ахвяраванне, гэта 36 мільёнаў на год. 36 мільёнаў на год гэта больш за бюджэт, які на ўсю Беларусь вылучае ЗША. ЗША багацейшая краіна, у нас тут трыльёны, 13 трыльёнаў у нас унутраны валовы прадукт і дзяржаўны бюджэт па некалькі трыльёнаў, ці колькі там сотняў мільярдаў. 36 мільёнаў для ЗША гэта вось, як цэнтамі проста пакідацца. І ЗША гэтыя грошы вылучаюць на Беларусь. Мы самі, беларусы, можам збіраць больш, калі мы гэтага захочам, калі мы будзем верыць у сябе. Але каб нам збіраць грошы, у нас мае быць празрысты інстытут, які мы ведаем, якім чынам ён працуе, калі мы можам паўплываць на ягоныя правілы. Координацыйная рада першага склікання, другого склікання не мела гэтых паўнамоцтваў, не мела гэтай легітымнасці, не мела гэтай інстытуцыянальнасці, якую мы зараз намагаемся пабудаваць. І калі мы зможам пабудаваць гэтую інстытуцыянальнасць координацыйнай рады, гэта будзе самая галоўная мэта, якую наш спіс намагаецца зрабіць. Добра, вот мы пошли, так сказать, по приватностях наших сегодняшних блоков, и тогда протягну эту традицию. Вот я спытаю у Евы, бо, все ведают, страна для жизни, краина для життя, это, скажем, структура, организация, как правильно назвать, звязанная, перш за все, прогучала в 2020 году з імем Сергея Тихановского. Что она является зараз, в 24-м? Гэта былыя актывісты, которые вымушаны былі з'ехаць з Беларусі, яны працягваюць свае нейкія паміж сабой адносіны палітычныя, ці гэта новыя людзі прыйшлі і вакол вас згуртаваліся, і чым на сёння вы, скажем, вылучаецесь з іншых блокаў і якія вы маеце традыцыі з 2020 годам? Дякую. Значит, во-первых, «Краина для життя» — это те активисты, которые принимали участие во всей президентской кампании, начиная там от сбора подписей, проведения пикетов. Вот я сегодня узнала, что Оля Искалинкович, и как раз это было очень приятное такое прекрасное время, когда мы ездили вот и в Калинковичи, в том числе устраивали пикеты и в Мозыре, и в Минск, и в Витебск. Значит, это то связующее звено, которое было между лидерами Светланой Тихановской и теми людьми, которые приходили, отдавали за нее голоса. Да, эта структура совершенно молодая, но интересно, что принимали участие люди разных возрастов, там и очень молодые, и постарше, и это было невероятное единение, и как раз-таки вот на вдохновении 20-х годов, когда уже после митингов начались репрессии усиливаться, многие из них действительно были вынуждены уехать по разным причинам, и мы поняли, что мы не можем продолжать жить вот так вот друг без друга, и решили, скажем так, продолжать взаимодействовать между собой, потому что мы уже воспринимаем друг друга, вот все вот белорусы, которые были причастны к этому как семья. Естественно, мы помогаем семьям, которые внутри Беларуси, оказываем помощь, которые в тюрьмах сидят, и их родственникам, тем людям, семьям, которые были вынуждены уехать, потому что я, например, когда уехала из Беларуси, несколько месяцев как раз-таки жила в Украине, и была отличная возможность принимать новых людей и взаимодействовать друг с другом. И, скажем так, когда они приезжают в ту же самую Украину еще до войны, чувствовали, что их встречают, их покормят, их привезут, отвезут, они чувствовали, что они не брошены, потому что они были в таком ужасном состоянии, они не понимали, что произошло, и они оставили все, дома, бизнес, потеряли, там кто-то в тюрьме сидит. Это пока ты просто вот не переживешь, своими глазами не увидишь, ты не поймешь, насколько это важно быть нам вместе. Вот, и сейчас как раз-таки у нас появился шанс
воссоединиться с, скажем так, с теми лидерами. То есть мы все это время работали сами, своими усилиями. То есть вот мы работали за свои деньги, как бы оказывали всю эту помощь. То есть я, например, никогда никаких вообще зарплат не получала, никаких грантов. Поэтому я знаю, что мы можем это делать даже своими усилиями, а если у нас будет еще какая-то там поддержка, там даже гранты, не гранты, но хотя бы вот более опытных людей, мы просто вообще готовы сделать все, потому что это очень важно быть вместе вот таким образом. Окей, так, дзякуй вялікі за такі цікавы адказ. Ну і зараз на дзіва для мяне, ну рэальна ёсць даволі шмат пытанняў ад гледачоў. Я, так сказать, это не мае сваякі, я нікого не падгаварывал, ніхто не ведае, але ёсць. І іх нават многа, відаць, нейкі чалавек актыўна задаў там 10 пытанняў, я всех не буду зачитывать, але ёсць, которые варта, можа быть, нам прогучалі тут. Пасля падзення дыктатуры Канстытуцыя будзе перапісана з нуля. Які тэрмін працы вы мяркуеце, трэба будзе ўстанавіць для прэзідэнта? 1 год, 2 гады, 3 ці больш гадоў? Я думаю, коротка кожны з удзельнікаў можа адказаць. Ну, просто цікава, сапраўды, ваше меркаванне. І ввогуле я б дадаў бы так, вы за прэзідэнцкую ці парламенцка-прэзідэнцкую рэспубліку? Ну, смелее берите сами по череде, давайте, да. Давайте я откажу. Да. Я думаю, что мы уже так стомились от гэтых президентских республик и крепких хозяйственников, что я особисто за парламентскую республику, але, конечно, мне падаецца, гэтые пытанні павінны вырашацца на неких референдумах, абмеркаваннях з беларусамі, першую чаргу, якія жывуць у Беларусі. І, ну, напэўна, я не ведаю, ну, 4-5 год, 4 гады для президента оптимально. Добра, ёсць яшчэ жадаючыя адказаць на это же пытанне? Я могу поспробовать, так. Естественно, это парламент, потому что структуры должны работать параллельно и следить за тем, как добросовестно, недобросовестно выполняется их функция, точно так же, как и суды и все остальное. Это, кстати, интересно, дать президенту год и проверить, насколько он вообще будет стараться оправдывать ожидания людей. То есть, например, парламент может, например, 4 года основать, а президент — это вот символ какой-то лидер, который может на международных уровнях представлять нашу страну, это неплохо, вот, но 4 года это слишком расслабляет президентов, как мне кажется, и год это было бы прикольно, я не знаю, насколько это актуально, это надо все обсуждать, но интересная версия, да, спасибо. Згаджуся з вами, што это было бы прикольно, да. Денис. Ну, у мяне меркаванне вельмі адрозніваецца ад усіх астатніх. Я шмат вывучаў амерыканскую канстытуцыю, што ў школе, што ў універсітэце, бо я тут навучаўся і добра ведаю амерыканскую гісторыю, таму я вельмі падтрымліваю амерыканскую сістэму, дзе прэзідэнт і парламент гэта дзве асобныя структуры, дзе выканаўчая ўлада падпарадкоўваецца парламенту, бо у краінах, дзе толькі парламенцкая рэспубліка, там уся выканаўчая ўлада гэта сябры парламента. Гэта тое ж самае, што вось калі паглядзець на Вялікую Брытанію, на Ізраіль, на Эстонію, там прэм'ер-міністр гэта сябра парламенту. І там няма такога падзялення ўлады, няма такога кантролю за выканаўчай улады з боку заканадаўчай улады, як ёсць у ЗША. Таму я лічу, што ў Беларусі мае быць асобны прэзідэнт і асобны парламент. Прэзідэнт можа абірацца там прыблізна ад 3 до 5 гадоў, гэта можна з гэтым паспрачацца. І справа зноўку таму, што ў ЗША вось гэтая культура, што выканаўчая ўлада мае быць троху больш стабільнай, троху больш доўгатэрміновай, чым законодаўчая ўлада. І другое, што парламент мае быць двухпалатным. Адная палата гэта аднамандатныя акругі, каб у кожнага беларуса, у кожнага грамадзяніна быў прадстаўнік, які адказвае менавіта за яго. І другая палата, вось як у Чэхіі, у іх адная палата гэта аднамандатная, другая палата гэта прапарцыянальная, у іх там гэта завецца сенатам, дзе партыі прадстаўленыя. І таму, што агульнанацыянальная папулярнасць партыі па ўсёй краіне можа адрознівацца паміж акругамі, таму прадстаўніцтва ў заканадаўчай уладзе мае адпавядаць таму, якім чынам прэферэнцыі і папулярнасць ёсць у краіне. Ева штосьці хоча мне адказаць? Да, конечно, калі ласка, да.
Хочу отметить, что Америка — это удивительная страна, от которой я получаю невероятное наслаждение, находясь здесь. Это очень интересно изучать политику. Я пока что особо не вникала, но то, что я увидела, проблема. Значит, здесь главенствуют две партии, и они между собой постоянно конкурируют. С теми людьми, которые живут здесь давно, с которыми я общалась, они говорят, что это реальная проблема, потому что никаким другим партиям не дают шансов себя проявлять. И например, если сравнивать со скандинавскими странами, которые вот приезжали в Беларусь, я ходила на мастер-классы, они говорили, что у нас очень много структур имеют голос в парламенте, там вот тоже типа какие-то вот структуры есть, и это скорее как плюс, потому что две партии — это, конечно, хорошая конкуренция, но этого недостаточно для полноценной работы с Пропоную, обществом. да, это Вось, вельмі цікава. Не і будем разводить дискуссии, я, они я ведутся стагоддзямі. Конечно, вельмі хуціка. американская система, калі пераможца забирае все, выкликае у многих критику. В Вось. Европе многие представлены часам 6-7 розных партий в парламентах. И скажу, под вот уплывом американского жыцця Денис любіць американскую систему, але в Европе все-таки моцны президент бадай что только во Франции из США. Ну, а там и на ўсход яшчэ таксама пошли моцныя президенты. Маецца на увазе моцны паводле Конституции, да, не паводле нейкіх якасцяў. А большасць краін, пераважна Европы, все-таки больш схільны да парламенцкай сістэмы, і прэзідэнт чыста такія намінальныя функцыі выпускае, чыста такая даведка. Ёсць да Дениса пытанне ад вот гэтых же наших гледачоў. Зараз я пагартаю. Да, оно было зверху. Денису, ці вы ўваходзіце, ці зарэгістравалі якую-нибудь дыяспорную арганізацыю США згодна з праграмай вашага блока? Вот вы яшчэ ідзеце ў кандыдаты, ад вас уже патрабуюць, што вы зрабілі, каб быць кандыдатам. Да. Ну, я ведаю, хто гэта напісаў, прынамсі мне падаецца, што гэта за Наталя, но гэта троху смешна, я пабачыў гэта пытанне, але я сам не рэгістраваў, я уваходзіў у склад групы, якая займалася прасоўваннем першых законаў аб гэтых самых аб санкцыях да Беларусі. Мне вельмі не страшна аб гэтым казаць, бо я ведаю, што крымінальны тэрмін мне ўжо ўсё роўна будзе падпісаны, бо я гэта нават рабіў не настолькі па-партызанску. Вось так я ўваходзіў у розныя групы, я прымаю вельмі актыўны удзел у жыцці нашай вашынгтонаўскай субполкі. Я вельмі добра ведаю гісторыю як і базы беларуска-амерыканскага адзіночання, якое было створанае пасля вайны, вось у той паваеннай хвалі эміграцыі. Я вельмі добра ведаю, як працуе АБА, чым займаецца Асацыяцыя беларусаў Амерыкі і шмат розных арганізацый, што, дарэчы, як і беларускіх, так і іншых дыяспораў. Я вельмі плённа супрацоўнічаю з украінцамі і вельмі добра ведаю, як яны працуюць. Таму у мяне вельмі шмат вопыту рознага, і я ведаю, што трэба рабіць з дыяспорнымі арганізацыямі і чаго трэба пазбегаць. Вось пытанне ад вядомай чамусьці вам, але невядомая мне Натальі К. таксама цікавае. Да Дениса, але я думаю, все могуць адказаць. Вы ў спісе пад нумаром 27, шанец трапіць у Коаліцыйную раду згодна з апытанкамі нулявы. Што будзеце рабіць пасля выбараў і калі не трапіце в Координацыйную раду? Паколькі, чаму я сказал, што для ўсіх, вы тут удзельнікі сённяшніх дэбатаў явна не першы, не другі, не трэці нумар у сваіх спісах. І ці вы разглядаеце сапраўды, што вы не трапіце, ці можа быць там ёсць нейкая дамоўленасць, што нейкія людзі ў спісах, так это бывае в дэмакратыях, яны так просто прысутнічаюць для піару, а потым яны саступаюць месца тым, хто ніжэй іх спісу, але хто гатовы да паўнацэннай такой рутинной працы. Вот у вас конкретно, калі ласка, Ева тянет руку, вы можете перший отказать. Дякую. Я в своем списке оказалась под вторым номером. Это было удивительно, приятно и неожиданно. Но я хочу сказать, что если вдруг так случится, что наш список попадет, это будет, во-первых, большая честь, а во-вторых, я с удовольствием, если будет на то необходимость, уступлю свое место любому из нашего списка. Это мы будем все обсуждать внутри. То есть у меня, мне было бы приятно, это была бы большая честь быть в Раде, но мне важно, чтобы... Вообще мои пожелания, чтобы все списки прошли, вот хотя бы по одному представителю или по два, это в идеале. Вот, значит, что там еще было, какое питание? Что будем делать, если не попадем? Так вот, у меня был опыт принятия участия в Беларуси, в местных выборах, в парламентских выборах, и я принимала участие от начала во всех президентских.
И, ну, я знала, что меня не выберут, меня никто не назначит. Я видела все эти фальсификации, как это все происходит, и мне задавали уже такие вопросы, что будет, если вы не попадете в парламент. И на такие вопросы всегда отвечаю, что, ну, я буду делать все то же самое. То есть все, что в моих силах, все, что от меня зависит, все люди, которые ко мне обращаются или к кому-то, я знаю, что кто-то может помочь, у кого-то больше возможностей, чем у меня. То есть все то же самое, вот, только на своем маленьком уровне. А если вдруг посчастливится, то просто, может быть, этот уровень будет более глобальный, более широкий. Спасибо. Ну і Ольга хочаце таксама адказаць. Так, по-перше, я хочу сказать, что мне вельмі адгукнулася, что сказала Ева, у меня приблизно подобное меркаванне, и я недавно почула такую фразу, выраз такі, что вось увели гэтыя гендерныя квоты, понабирали пустых жаночых галоў для статыстыкі, ну и мне так зачапіла, потому что я ведаю дакладна, что у нас спіс не набирали ни пустых, ни мужчынскіх, ни жаночых галоў. Все люди, якія в нашем спісе, и я думаю, что у іншых таксама хапае не пустых жаночых галоў, гэта актывісты ці нейкія прафесіяналы ў сваёй сферы. І я ў спісе нумар 7, я магу не попасть у координацыйную раду, а гэта не значыцца, што я ўсё, ну ўсё, тады я іду далей смажыць котлеты. Так? Я з 2020 года знаходжуся ў асацыяцыі беларусаў ў Амерыцы, про якую згадваў Дзяніс. Я сяброўка галоўнай правы, і мы там шмат робім дыяспаральнай працы ў розных накірунках. І я таксама бачыла пытанне, хтосьці спытаўся, раскажыце пра сябе, чым вы займаецесь. Вось апошнія 4 гады мне прысвечаны менавіта актывізму беларускаму і быць актыўнай дыяспары і рабіць нейкія крокі для дапамогі беларусам, захоўваць і прамоўціць беларускую мову, культуру, традыцыі. І я і буду далей гэтым займацца, на гэтым я не спынюся, і я болей чым упэўнена, што у нас тыя людзі, якія з нашага спіса пападуць у координацыйную раду, мы будзем супрацоўнічаць з той жа надзеяй, мы абедзве знаходзімся ў АБА, і мы плотна камунікуем. Я думаю, мы і далей будзем у радзе цябе рухацца ў гэтым напрамку. Добра, пытанне наступнае таксама зачитаю, даволі агульнае. Так, пытанне ж было до мяне, я нават не адказаў яшчэ. Боже, пардон. Просто ты много говорил, мне падалося, што ты уже адказваў першым. Бо было 2 пытання запар, так, і я вырашыў даць дзяўчынам выказацца спачатку. Значыцца, я намінаваны ў координацыйную раду насамрэч не сам, а мяне вылучыла коаліцыя пратэсных двароў, і коаліцыя пратэсных двароў уваходзіла ў склад координацыйнай рады другого склікання. У нас быў свой прадстаўнік, і мы уваходзілі ў фракцыю «Грамадская салідарнасць», якую узначальваў спачатку Андрэй Ягораў, пасля таго, як ён быў абраны спікераў. Павел Потапаў стаў кіраўніком фракцыі, і нас запрасілі ў 3-е скліканне, але наш прадстаўнік папярэдні, ён не хацеў быць настолькі публічным, таму папрасілі мяне, каб я вылучыўся, прадстаўляў. У нас быў цэлы працэс. Спачатку мы вырашалі, можа, кагосьці іншага папрасіць нават па-за межамі нашай групы. Потым ўсё ж такі вырашылі, што КПД мае быць прадстаўленая кімсьці унутры, які добра разумее, якім чынам арганізацыя працуе, якія мэты арганізацыі. Вось, таму звярнуліся да мяне. Але справа ў тым, што праз тое, што я жыву ў ЗША з розніцай у часе, і праз тое, што у мяне ёсць звычайная праца ў дзень, я проста не магу прымаць удзел у паседжаннях координацыйнай рады тады, калі яны звычайна адбываюцца. І таму мы прапанавалі умову такую, што так, мы пойдзем, мы будзем супрацоўнічаць з фракцыяй, калі хто там будзе абраны пасля, але справа ў тым, што я не хацеў займаць вышэйшае месца ў спісе, хаця мне і прапаноўвалі быць значна вышэй у спісе. Я просто папрасіў, што я не хачу займаць месца кагосьці, хто будзе мець магчымасць працаваць значна больш плённа і прымаць удзел у жыцці координацыйнай рады больш, чым я. То бок гэта вельмі тэхнічная пазіцыя, просто праз тое, што я сам не мог гэтага зрабіць. Калі б у мяне было больш свабоды працаваць у розны час у дзень, тады б я быў значна вышэйшы. Але тое, што калі нам пашанцуе, мы атрымаем 40% галасоў, што я пройду, будзем тады вырашаць, што рабіць. Калі мы атрымаем менш, і у нас ёсць свае ўнутраныя працэсы, як мы будзем далей супрацоўнічаць з координацыйнай радай і падтрымліваць намаганні блоку Пракоп'ева і Егорова.
Дзякуй. Ну, вы замахнуліся, а іншым пакінеце што-небудзь? Калі вам 40, астатнім каму? А дабравольскаму колькі, а дыаспарам, а краіне для жыцця колькі, па-вашаму? Ну, таке, я ж кажу, што калі нам пашанцуе, насамрэч атрымаць 40% галасоў будзе вельмі складана нават Павлу Латушку, у каго самы найбольшы спіс, і які разлічвае на то, што ён атрымае панад 60%, каб усе прайшлі. Таму паглядзім. Добренько. Одно пытанне, кажу, даволі агульнае, але ўсё-таки оно важнае. Написано так, пытанне да Ольгі і Евы, якія ідэі дапамогі беларусам унутры Беларусі, аб якой дапамозе мы гаворым. Ну, все-таки трэба, я думаю, адказаць, паколькі, ну, сапраўды, чым беларусы Амерыкі могуць дапамагчы беларусам унутры Беларусі? Я могу пачаць, насамрэч, гэтыя метады вельмі лімітаваныя, і я ведаю, што беларусы ЗША вельмі шмат матэрыяльна дапамагаюць беларусам унутры Беларусі, але, конечно, гэта нельга казаць там публічна, каму што і як, але я ведаю, што гэтая падтрымка ідзе. Таксама, можа, інфармацыйная тая ж падтрымка, калі людзі там хочуць з'ехаць неяк, гэта ўжо, конечно, там справа байсола, але калі людзі звяртаюцца праз нашых актывістаў, што яны там хочуць прыехаць у ЗША, як ім перайсці мяжу, заўсёды можна падказаць, да каго звярнуцца. Але гэта такі вялікі мой боль асабісты, я думаю, боль тут прысутнага кожнага, што вельмі хочацца расшыраць гэтыя кірункі дапамогі, але нам рэжым абрубае рукі, але мы не здаемся, тому што нас уже тут прысуюць нашых сваякоў. Калі вы чулі, уже усе спісы аб'явілі экстрэмісцкімі, я думаю, што некаторыя ядак уже па другому кругу экстрэмісцкім фармаванні, і хочуць усё, каб ніякай увогуле сувязі у нас не было з гэтымі беларусамі ўнутры Беларусі, але гэтая сувязь ёсць. І часта такое задаюць пытанне: вось вы жывеце за мяжой, у вас там увогуле вы як два розныя Беларусі, адна вось за межы, адна ўнутры. А я не згодна, у нас ёсць гэтая сувязь, у мяне ёсць разрыў з ябацькамі, ці там з хатаскрайшчыкамі, ці з тымі, хто увогуле там не за дэмакратычную свабодную Беларусь, а з тымі, хто ўнутры Беларусі, у нас ёсць сувязь, у нас ёсць усіх сваякі, кожны шукае гэтыя лазейкі, хоць неяк падтрымаць беларусаў. Добра, Ева? Дякую, менш чутно? Так, все нормально. Так случилось, что из нашей суполцы я в Америке одна, и поэтому вот все, что я, например, могу делать одна здесь в поддержку белорусов в Беларуси. Например, я занимаюсь рисованием, продаю свои картины, и с этих картин последнее, вот что мы делали, это организовывали письма для политзаключенных. Я продала свою картину, и с этих денег мы и деньги смогли выслать, и организовать письма через организацию Dissident Buy написали. Далее, вот как я уже упоминала, у нас есть проблемы с инвалидами внутри Беларуси, которыми государство точнее, оно занимается, но на каком уровне, это отдельная тема для разговора. И вот что мы можем делать сейчас информационно. Пока что я же говорю, насколько возможностей моих конкретно ресурсов хватает, настолько мы это и делаем. Помогаем им деньгами, то есть отправляем родителям, самим этим инвалидам, по крайней мере, тех, кого мы знаем. И для них это невероятно важно, причем без расчета, что эти люди там будут за нас голосовать, то есть это не наш электорат, это просто люди, которые реально нуждаются в поддержке и которые государству не нужны. И еще есть такая вот уязвимая, скажем так, суполка, это вот представители не РПЦшной там или православной религии, это и католики, и протестанты, которых вот я лично тоже знаю, и которые даже высказали свое отношение с 2020 года в Беларуси публично, и которые подвергались репрессиям. Мы точно так же с ними взаимодействуем и оказываем помощь, поддержку. То есть это все происходит исключительно на каком-то больше индивидуальном уровне, но мы хотели бы эти темы людей, которые оказались в такой ситуации, выводить на более широкий уровень, потому что они реально нуждаются в поддержке. Не единично, а более открыто и массово, что ли. Дзякуй. Я бачу, што гадзінка прайшла, пралетела сапраўды незаўважна. Мне здаецца, самыя асноўныя пытанні мы закранулі, і на заканчэнне
такая добрая традиция передач, якія я веду, дать слово хвилинка, полторы-две всем удзельнікам, выказать то, что, может быть, не поспели, штосьці важное сказать, ці я не задал пытанні, ці, может быть, нейкі ракурс пайшоў не в той бок, які вы лічыце самым важным. Так что по хвилинке полторы, калі ласка, кожны абсолютно свободный микрофон. Ну, давайте пачнем з Ольгі. Я ведаю, што мы ўсе стаміліся, і унутры Беларусі беларусы стаміліся, беларусы ў замежжа, і ўжо стаміліся расчароўвацца, стаміліся штосьці спрабаваць, а той рэжым стаіць і стаіць. Ведаеце, як тое іголка ў яйкі, яйка ў качкі, качка ў зайцы. Рэжым трымаецца на шмат такіх слупах. Таксама і расійскі рэжым там яго падтрымлівае. І шлях да перамогі – гэта доўгі шлях. Але я заклікаю ўсіх не здавацца і даць шанец Координаційнай радзе. І просто это не такія цяжкія крокі, не трэба там бегці з віламі на палац Лукашенка, я б сама не пабегла. Але ўзяць, спампаваць прыладу і прагаласаваць за любы спіс, які вам блізка. Я таксама падзяляю меркаванне Евы, што я хочу, каб прадстаўнік кожнага спісу ўвайшоў туды, тому што разам у нас усіх, не гледзячы на тое, што мэта адна, якіясьці крокі, меркаванні, шляхі могуць адрознівацца. І мы можам дапаўняць адзін аднаго. Таму, калі ласка, прыйдзіце, прагаласуйце, надайце тую легітымнасць гэтай Координаційнай радзе. Напэўна, сілы інтэрнэта амерыканскага ў Ольгі скончыліся. Вы мяне чуеце, да? Ну, тады... Ой, з'явілась зноў Ольга, так? Не? Так, дзякуй, я скончыла. Ага, добра, дзякуй, быў нейкі абрыв, але галоўныя думкі мы ваши пачулі. Денис, ваши полторы хвілінкі. Дякую, Віталь. Што я хацеў сказаць, што самае важнае гэта прагаласаваць, гэта зразумець, што у нас ёсць шмат агульнага, шмат чаго трэба зрабіць, і трэба падыходзіць да галасавання, не ось паглядзець, што ой, у мяне там некая праблема, і вось гэтыя абяцаюць вырашыць толькі гэтую праблему, таму я буду галасаваць за іх. Гэта завецца папулізм. Такім чынам праходзяць людзі, якія не разумеюць стратэгічнасці, тыя людзі, якія не разумеюць складанасці ўсіх праблемаў. І таму я хочу, канешне, каб усе прагаласавалі за наш блок, каб як мага больш нашых людзей патрапіла ў Координаційную раду, бо у нас сапраўды ёсць разуменне, што трэба зрабіць, каб наблізіць перамогу, але галасаваць вельмі важна. Вельмі важна разумець, што калі вы галасуеце, вы бярэце адказнасць на сябе, і з гэтага пачынаецца шлях да дэмакратыі. І без адказнасці, без таго, што вы бярэце адказнасць на сябе за сваю краіну, за свой лёс, за свой рух, за тое, што вы хочаце вярнуцца дадому, вы хочаце пабачыць, каб вашыя сваякі, вашыя сябры жылі ў дабрабыце. Гэта самае важнае. Возьмите адказнасць, возьмите гэтыя 10, 15, 20 хвілін, прачытаць усе праграмы, пазнаёміцца са спісамі, інструкцыі па галасаванні даволі простыя, усе кандыдаты мелі доступ да тэставай праграмы, усе, хто хацеў, паспрабавалі, я сам гэта зрабіў пазаўчора. Гэта даволі проста, там ёсць некалькі момантаў, якія трэба зрабіць вельмі акуратна, бо яны, проста гэта тэхналогія працуе так, каб гэта не зрабіць памылку. І гэта вельмі проста, гэта вельмі зразумела, але самае важнае, галасуйце, выбірайце тых, хто адказвае вашым адпавяданням, і тых, хто разумее, якія праблемы трэба рашаць. Бо візы сёння праблема ёсць, а што будзе заўтра, калі яе вырашыць? Калі вы там хочаце, што вам дапамаглі легалізавацца ці штосьці іншае, гэта сёння ёсць, што будзе заўтра. Заўтра дэмакратыю гэта не прынясе. Мы збіраемся, блок Прокоп'ева-Егорова, нумар 8, мы ідзем, каб аднавіць дэмакратыю ў Беларусі, каб пабудаваць інстытуты. Дзякуй. Дзякуй. Ева, ваши полторы-две хвилинки. Так, у меня один вопрос и два ответа. Значит, ответить на мой вопрос я хочу задать его Денису, а точнее я бы задала его Егорову, но поскольку
сейчас есть один из его представителей. Если захотите, можете ответить публично, если нет, можете мне в личку ответить, мне будет очень приятно. Значит, мне повезло встретиться, познакомиться с Егоровым, поэтому это один из плюсов того, что вот есть возможность познакомиться лично. И он сказал такое вот утверждение о том, что нам желательно не сотрудничать со старой оппозицией. И когда я решила уточнить, что вы имеете в виду, и назвала там, например, представителей лидеров, которые относятся к старой оппозиции, он сказал, да, с ними тоже. И, насколько мне известно, как раз-таки Егоров является представителем старой оппозиции. То есть он имел в виду что? Не сотрудничать с ним, не сотрудничать ни с кем, кто был раньше, или что? То есть вот этот вопрос, как хотите, так потом и ответите. Дальше, Виталь, отказ для вас. Вы говорили, что насчет спречек, которые я там где-то читала. У меня есть один пример, к сожалению, который мне пришлось наблюдать. Это была очередная попытка оппозиции объединиться. Это был праймерис перед выборами 2020 года, если вы понимаете, о чем я говорю. Я просто могу сейчас привести пример. Это займет там секунд 30. К сожалению, у меня не было возможности напрямую этому человеку, который участвовал в праймере, задать этот вопрос. Но я, к сожалению, видела вот эту проблему, которая происходила. Это одна из причин, почему праймерис развалился. И мне очень жаль, что это произошло. Вот, поэтому, если хотите, я могу озвучить, если нет, я могу просто еще один ответ Курейчику дать на то, что он мне публично предложил сняться в его триллере, и я согласна, если условия его предложения нас двоих устроят, и я надеюсь, что это не очередной его популизм и попытка поиздеваться, посмеяться над кем-то, а какое-то реальное предложение, поэтому я жду в ближайшее время от него сценарий там или что там он какой-то проект придумал. Я представляю, что, возможно, он просто пошутил, но я надеюсь, что мы в дальнейшем еще что-нибудь с ним будем делать и взаимодействовать. Вот, поэтому для меня большая честь, это были мои первые дебаты, я готова общаться с вами бесконечно, вы приятные, интересные люди, это бесценный опыт. Спасибо вам большое, и если есть еще какие-то комментарии или ответы, я еще могу послушать или ответить. Я думаю, Віталь, сапраўды, вы Ці там можна мне правильно адказаць сказали, тады? что можно в индивидуальном порядку некоторые индивидуальные речи. Я не готов отказать за Курейчика, за фильм, ці за Дениса, вось. Я думаю, это такі был вельмі, ну, такі веселенькі, нормальные такі заканчэння наших сённяшніх Віталь, дебатов. Да, чего одразу не достали, да. Вот, так что мы еще почитаем комментарии, которые идут под нашим видео. Я рад, что другие наши дебаты выкликали намного больше интересу, и кольки там нас глядела, и кольки комментаров. Так что, думаю, ну, варто подтримать заклик Дениса, что сапраўды сказать на заканчение всем, кто нас глядит, что варто проголосовать, это не то немногое, что мы можем зрабіць, и то немногое, что ну, менавіта абазначаеце такія словамі, як адказнасць. Денис, что вы хотели якую реплику? Ну, я хотел сказать все ж таки Еве, бо питання яно було підняте публічно, тому я хотів, щоб яно засталося у записі, а не как бы мы з Еве, конечно, можем больше подискутовать приватно, але агульный адказ я могу сказать такі, что Андрей гэта кажа даволі часто, и Андрей мае на увазе у першую чаргу гэта старые палітычныя структуры. Гэта старыя партыі, тое, што з іх засталося. Андрей ніколі не выказваецца дрэнна аб старых актывістах, ён ніколі не мае на ўвазе грамадская civil society, як это, грамадскую супольнасць, гэта менавіта ён кажа пра старую апазіцыю палітычную. Гэта людзі, якія ўдзельнічалі ў выбарах, вылучаліся. Усе актывісты, якія намагаліся займацца адукацыяй, як ён сам, гэта ўсе актывісты, якія падтрымлівалі розныя сацыяльныя праекты, ці то экалогію, ці то ахову жывёлаў, дапамогу інвалідам. Вось гэта, калі яны лічацца старой апазіцыяй, гэта людзі, якія былі ў грамадскай супольнасці шмат гадоў, але яны вельмі адрозніваюцца ад старых палітыкаў, якія вось мы былі там у 13-м скліканні, мы цяпер мы сапраўдныя палітыкі, мы адзіныя, хто там мелі некалькі месцаў у парламенце, але яны засталіся ў 90-х. Вось гэта асноўнае. Вось чаму ён кажа пра тое, што не супрацоўнічайце са старой апазіцыяй. Дзякуй, добра. Добра, сапраўды удакладненне, але яшчэ раз
думаю, можна павіншаваць нас з дэбатамі. Галоўнае, што яны былі сутнасныя, яны былі сэнсавыя, вось, яны былі цікавыя, і думаю, што, можа быць, калі-небудзь прыйдзецца нам уже пасля вынікаў выбараў Каардынацыйную раду ўжо рабіць нейкія там дэбаты з дэпутатамі, і так, напэўна, будзе называцца вось гэтая пачэсная пасада. Што ж, дзякую яшчэ раз. На заканчэнне скажу яшчэ раз, што сёння удзельнічалі, давайте это положено, як вы вспомнили Верховны Совет, вось некаторыя дэпутаты, напрыклад, той же Ганчар заўсёды казаў: Ганчар, нумар выбарчы такі-то, ну, в сэнсе нумар свайго называў акругі сваёй. Так што Вольга Броман — гэта спіс нумар 6, голас дыяспора, адзінства па-над межамі, Денис Баранаў — спіс нумар 8, блок Прокоп'ева-Егорова, Ева Сапрыкіна — спіс нумар 11, грамадскі рух «Краіна для жыцця». Ну, і ўжо менш важна, што дыскусію правёў Віталь Ціганкоў. Што ж, да пабачэння всім, да, магчыма, нейкіх новых сустрэчаў. До побачення, дякую, Віталь. Дякую всім.